Добрый день, паважаныя дзеці, паважаныя бацькі. Сёння мы з вами пазнаёмімся з апавяданнем Міхася Зарэцкага «Кветка пажоўклая». Твор вывучаецца на уроках пазакласнага чытання ў 10 класе. Міхась Зарэцкі «Кветка пажоўклая». 4-я частка. За горадам бесканцовай стужкай выпрасталася чыгунка. Стужка жоўтая, з паскамі чорнымі, з 2 жалезнымі цвёрдымі жыламі. А прайсці з паўвярсты па чыгунцы ўдалеч. Там лес разгарнуўся абапал, на чыгунку спёрся, сціскае яе, хавае зайздросна ў сваім гушчарным нутры. Стромкі, сухі бор. Блішчыць свежай жоўцю ствалоў, песціць погляд сваёй цёмнай прытульнай зелянінай. І звініць звонам напружна ціхім, празрыстым. У гэты бор пайшлі Булановіч з Гарновай і ішлі па гладкім абрусе чыгункі, любаваліся шырокім, вольным прасцягам. У Гарновай твар свяціўся радаснай свежасцю, вочы блішчэлі маладым захапленнем. Булановічу яна падабаецца сёння. Сёння ў ёй многа хараства, многа дзівоснай павабнасці. Сёння Булановіч не зводзіць вачэй з яе твару. Смагла ловіць тонкія рухі яго і адчувае, як нутро соладка расталяецца, расплываецца ў прыгожым, яскравым пачуцці. Як увайшлі ў лес, Гарнова спынілася. Вы не ведаеце, як люблю я чыгунку. Я бачу ў ёй нешта вялізнае, дужае. Мне часам здаецца, што гэта людзі пабудавалі сабе шлях да новага, невядомага жыцця. Забудзешся часам на тое, што станцыі ёсць, паўстанкі, раз'езды, што канец ёсць гэтай магутнай гадзюцы. І здаецца тады, што каб пайшоў па ёй, пайшоў далёка-далёка, не спыняючыся, не азіраючыся, дык бы і не прыйшоў у тое новае жыццё. А яшчэ могілкі я люблю, за іх спакой, цішыню, бо часам дужа хочацца гэтага спакою. Але чыгунка бліжэй мне, больш захапляе. Ведаеце што? Я памру на чыгунцы. Булановіч міжвольна здрыгануўся. Не словы здзівілі яго, а тон, якімі былі яны сказаны. Так сур'ёзна, так пэўна яна іх сказала, і ў вачах у яе Булановіч угледзеў тую дзіўную, халодную пустату, якую бачыў у іх у часе першага знаёмства. Ён хацеў нешта сказаць, але Гарнова не дала. Раптам ажывілася, працягнула яго па адхону. Пойдзем у лес, у самы лес, далёка, глыбока, туды, дзе няма нікагутка, дзе толькі сасонкі адны. Ну, хутчэй, хутчэй! І яны блізка, што ў грунь пасігалі па лесе. Пад нагамі мякка паслаўся мохавы дыван. Як ступаеш, угінаецца пухка, падатна. Запахла смалой. Лес ахінуў цішынёй глыбокай, старожкай. Булановіч затрымаўся. Дык куды ж мы, слухайце? Пойдзем, пойдзем, далей. Ішлі яшчэ. Зайшлі ў самыя нетры. Урэшце выйшлі на невялічкі прагалак. Там Гарнова спынілася, зморана апусцілася на мохам засланы дол. Сядайце. Булановіч паслухаўся. Я вам зараз скажу тое, што абяцала, толькі бліжэй вы, ну, бо гэта сакрэт. І прышаптала на вуха. Я пакахала вас. Чуеце, ну? І выйшла так, што Булановіч зусім не здзівіўся, хоць і не чакаў гэтага, не думаў пра гэта. Ён узяў абедзвюма рукамі яе галаву, упіўся поглядам у бліскучыя вочы, сказаў, выгаворваючы паасобку кожнае слова. Ты мяне любіш? А я цябе? Яна весела засмяялася. Ну, вядома.
Яшчэ раз абдала гарачым поглядам і потым схавала свой твар у яго на грудях, шаптала: «Ты дрэнны, ты не думай, што ты добрый. Не, цябе не варта любіць, бо ты маўчыў, бо ты мучыў мяне, не прыходзіў ка мне, нават як клікала я». Ён узняў яе галаву, зазірнуў ласкава ў зеленаватыя вочы. «Няпраўда, я прыходзіў, і сёння прыйшоў». «Так, праз цэлы тыдзень». «Не, нядобры». Ён не даў ёй больш гаварыць, пацалункам вусны закрыў. Абняў яе горача, смела. Яна раптам страпянулася, вырвалася. «Не, пойдзем. Я не хачу, каб было так, не трэба». Лепш любіць, адчуваць заўсёды гэтае нявычарпанае, бурлівае пачуццё незадавальнення. Ён хацеў затрымаць яе, але ўбачыў у іскрыстых вачах ціхую просьбу, смутны дакор. Пайшлі тады, ішлі моўчкі. Булановіч быў пад уплывам таго, што толькі што адбылося. Правяраў сябе, сваё пачуццё і бачыў, што не схлусіў ён там. Грудзі поўніла шчырая ласка, пяшчота. Гарнова была яму дарагая і блізкая. Як выйшлі на палатно чыгункі, Гарнова зазірнула гарэзліва ў твар яму, засмяялася. «Ну, чаго ты стаў гэткі маўклівы? Мо нездаволен? Дык бяры свае словы назад». Ён тоже усміхнуўся. «Не варта, лепш няхай будзе так, як было». Яна з пяшчотай прытулілася да яго, зірнула вачмі, поўнымі шчырай удзячнасці. Далей да самага дома гаварылі аб усім усякім, жартавалі. Як падыходзілі к дзіцячаму дому, Булановіч убачыў на ганку фігуру Абшарскага. Ён упяў ім насустрач свой сумны нерухомы погляд. Булановічу неяк прыкра зрабілася, а Гарнова нібыта што. Падышла да яго, па-сяброўску руку цісканула. «Вы ўсё сумуеце, мой рыцар няўцешны». Твар Абшарскага асвяціўся шчаслівай усмешкай, а ў бліснуўшых раптам вачах Булановіч прачытаў усё тое, аб чым калісь так дакучліва пеў яму гэты незадачлівы палюбоўнік. І Булановіч падумаў: ці ёсць у каханні маім хоць палавіна таго, што цвіце ў грудзях гэтага недалужнага чалавека? 5-я частка. З таго часу заўладала Булановічам пачуццё. Ён доўга думаў аб тым, як назваць яго, як растлумачыць, і кончыў тым, што прызнаўся сам сабе. Гэта любоў. Мо трэба было б неяк іначай назваць яго, іншую даць яму назву, але слова такога няма. І разважаў Булановіч: якая бедная наша мова людская! Колькі розных разуменняў прыходзіцца пакрываць адным словам. Любоў, і пяшчотная ласка маткі да дзіцяці свайго, і адважная, шчырая адданасць барацьбіта сваёй справе, свайму калектыву, і гэтае агнёвае, бурнае, што кроў растапляе ў жылах, што грудзі віхурыць прагавітым жаданнем. Усё любоў. І дзівіўся Булановіч, чаму гэткія зусім непадобныя пачуцці адным словам названы. А сэрца тым часам рабіла сваё дыктавала. Яно поўніла нутро чароўным захапленнем, думкі, настрой — усё чыста пакрывала адбіткам непазбыўнае смагі. І цягнула туды, да яе, да тых прыветных іскрыстых вачэй, у якіх гэтак дзіўна сплятаецца смутак з гуллівым агнём весялосці, у якіх часам адкрываецца такое прыгожае, чароўнае бяздонне. І цяжка цяпер Булановічу стрымацца, каб не пайсці туды, на край горада, дзе жоўценькі домік ветла усміхаецца высокімі ганкамі, вабіць ружовай прытульнасцю. Там, у маленькім пакойчыку,
Так шпарка, так радасна праходзяць хвіліны, так прыемна засцілаюць галаву салодкім ап'яненнем. І часта ходзіць Булановіч туды, у гэты жоўценькі домік. Аддае яму усе свае вольныя гадзіны. А калі часам не ўдасца схадзіць, калі некалькі дзён не бачыць яе, тады нутро раз'ядае нуда і сэрца маркотаю ссадніць. Было нешта так. Не бачыўся цэлых 3 дні. На 4-м моцы не стала. Пайшоў, хоць работа была. Пайшоў ужо ўвечары, як горад замігціўся агнямі, як гарадскі тлум ахінуўся прыглушанай таемнасцю. Гарнова ў двары была, і як убачыла Булановіча, кінулася да яго з бурнай радасцю. «Як добра, што ты прыйшоў! Як я рада! Ведаеш, гэтыя дні што толькі са мною рабілася! Я думала, ужо канец, не стрываю. Гэткая пустата, гэткі адчай, знелюбела ўсё чыста, усё назаляе, цяжарыць». Яе голас звінеў небыводнай журбой, глыбока пранікаў Булановічу ў сэрца. Ён з ласкай абняў яе, прытуліў да сябе, глядзеў з каханнем у твар. «Дарма ты так, любая, не трэба гэтага. Трэба перамагаць сябе, трэба пазбыцца гэтага разлому душэўнага. І чаму ты так мардуешся? Хіба цябе не можа жыццё захапіць? Хіба не бачыш ты, колькі ў ім новага бурлівага зместу, колькі творчай радаснай сумятні? Гэта ж смех проста, адчай, пустата. Сорамна табе, во што!» А яна маўчала, ціхая, смутная. Мо зусім і не чула таго, што ён ёй казаў, бо ў вачах свая асобная думка свяцілася, захаваная, таемная. Ён тож перастаў гаварыць, моўчкі лашчыў яе, поўны глыбокай пяшчоты. Яму чамусьці здавалася, што далёка яна, незразумелая, цёмная, загадка неразгаданая. І такая, яна яшчэ больш яму дарагая, далёкая і разам блізкая, родная. Толькі крыўдна, што не паказвае яна душы свае, што нібы хавае ад яго беражліва нутро сваё, тыя думкі балючыя, страшныя, што наганяюць адчай, пустату, што труцяць жыццё ёй нязводнай атрутай. І ён ёй сказаў: «Слухай, чаму ты такая няшчырая? Чаму ты не ўсё мне гаворыш?» Яна зірнула на яго, не разумеючы. «Як? Што не гавару? Я нічога ад цябе не хаваю. Я нікому больш не выказваю свайго настрою, сваіх турботных думак. Толькі табе ўсё адкрываю, бо ты такі дужы, цвёрды. І добры ты. Ты не смяешся над маёй слабасцю. Ты заўсёды хочаш зразумець, уцешыць. Я за гэта люблю цябе, за гэта ты мне дарагі». Яна памаўчала троху, потым ізноў пачала. «Ведаеш, любы, мне часам сорамна бывае. Я не магу сабе дараваць таго, што сышлася з табою. Я эгоістка вялікая. Мо дзеля таго, каб дастаць сабе нейкую ўцеху, падтрыманне, я прынясу табе непрыемнасць, няшчасце. Я часам злую на сябе за тое, што пакахала цябе і з твайго боку выклікала каханне». Ён спыніў яе. «Чаму ты гаворыш так? Быццам табе ўжо ўсё згінула, пагасла ў жыцці. Глупства гэта, проста часовы настрой. Мінаецца ён, развеецца, і ўсё будзе добра». І зноў сонейка зайграе ў гэтых любых вочках. Яна сумна ўсміхнулася. «Ды не, нашто падманваць сябе? Не будзе так. Я ўжо асуджана, я ўжо падышла да канца, да мяжы. Я многа жыла, поўным, бурлівым жыццём. Я растраціла моц сваю, той невялічкі запас, што быў у мяне.
А цяпер няма чым жыць. Булановіч не разумеў нічагутка. То яму здавалася, што словы гэта адны пустыя, сентыментальныя. І тады прыкра было, незадаволенне раджалася, гасла добрае пачуццё. А часам праўдай жывой выдавалася ўсё гэта, палохала страшэннай жудасцю, паліла вострую, непакойную трывогу. І тады бушавала ў грудзях пачуццё дзіўнай пяшчоты. Хацелася не адходзіць ад яе, быццам з ёй кожную хвілінку, няўпынна глядзець на яе, любавацца. Здавалася, што калі пойдзе ён ад яе, дык навек яе страціць. І згасне тады тое ружовае, светлае, што цяпер дрыгаціць гэткай чароўнай краскай у сэрцы. Ужо позна было, а Булановіч яшчэ сядзеў у гарновай. Не мог пайсці, не мог пакінуць яе, сіл не ставала. А яна таксама, калі збіраўся ісці, калі гаварыў пра гэта, сціскала яго сударгава, тулілася да яго палахліва. Не ідзі, пачакай яшчэ, не кідай адну, страшна мне, цяжка адной. У пакойчыку прытульным цурочкам цякла цішыня, навявала чароўную згоду. Здаецца, век бы сядзеў вось так удваіх і адчуваў, як сэрца з сэрцам вядзе бясслоўную ціхую гутарку. Раптам гарнова ўзнялася. Пачакай, Алесь, я пакажу табе нешта. У шуфлядзе сярод пруду розных паперак знайшла яна маленькую пісульку і дала яму. Ён прачытаў: «З гэтага часу будзь ты праклята, няхай табе жыццё будзе горкаю доляй, бацькава пракляцце спасцігне цябе на тваім ганебным шляху». Булановіч зірнуў на яе дапытлівым поглядам. Яна, мусіць, зразумела яго нявыказанае запытанне і адказала: «Гэта так, маленькая ілюстрацыя да жыцця, да майго. Цікавая рэч, сапраўды? Такіх дакументаў я маю даволі». Булановіч гарэў упартым жаданнем узнаць усё чыста, узнаць пра ўсе драбніцы яе жыцця. Здавалася, што бы узнаў ён, і зараз жа знойдзе тое, што дасць выхад з тупіка, у які яна трапіла, што знішчыць яе глыбокі адчай. Мо тады ўсё гэта здасца нікчэмным і смешным, мо разляціцца як дым, гэты дзіўна сплецены, незразумелы клубок яе смутку. Булановіч узяў яе за руку, ахінуў поглядам, поўным шчырай глыбокай пяшчоты. «Марына, родная, раскажы мне ўсё чыста пра жыццё, пра сваё. Мне ўсё здаецца, што хаваешся ты, што не хочаш выказаць мне свае патаемныя думкі. Ведаеш, мне дужа крыўдна і цяжка робіцца, калі аб гэтым падумаю». Яна усміхнулася ласкавай, добрай усмешкай. «Ды не, Алесь, я не хачу хавацца і не хаваюся. Я табе ўсё гавару, аб чым думаю. А расказваць пра жыццё доўга гэта і не патрэбна. Але вось што, я раскажу табе, раскажу тое, што дасць табе магчымасць многа чаго зразумець. Слухай. Перш-наперш, гэта табе, пэўна, вядома. Я дачка памешчыка з Віленшчыны. Ты не ведаў гэтага? Так, так, самага сапраўднага пана з тысячамі дзесяцін зямлі. Рэвалюцыянеркай я рана зрабілася, як толькі навучылася глядзець на жыццё крытычна, разбірацца ў ім. Ну, вядома, эсэркай спачатку была, а жыла ў бацькі і часам карыстала яго асаблівую любасць да мяне на нашу справу. Бацька і не знаў, што тыя гасцінцы, якія дае дачцы, ідуць на змаганні з такімі, як ён. Ну, як там было, нецікава. Галоўнае пачынаецца ўжо пасля кастрычніка. Я ўцякала з дому з адным чырвонаармейскім атрадам у той час, як савецкае войска адступала з нашай мясціны. Уцячы мяне прымусіла многа прычын. Былі асабовыя чыста.
каханне было, але гэта глупства. Вось з гэтага часу і пачалося маё жыццё. Я да вас далучылася, увабрала ў сябе тыя парыванні, той запал, што гарэў тады ў сэрцах паўстаўшых работнікаў. Я тады пачула тую магутную волю калектыву, аб якой я калісь табе гаварыла. Я злілася з ёю, у ёй растапілася, працялася наскрозь агульнай сталёвай думкай, агульным бурлівым пачуццём. І як лёгка, добра было тады. Ведаеш, але я ўвесь час была тады быццам у нейкім чароўным хмелі. Я не прыкмячала, як ляцеў звяр'яцелы час. І як добра тады працавалася. Ніколі не чуваць было зморы, а працаваць многа даводзілася. Дзе, на якой справе я працавала, ты ведаеш. І вось нешта раз я атрымала ліст ад бацькоў. Тады нішто яшчэ. Лаяліся, вядома, заклікалі вярнуцца назад. І я адказала ім, напісала вось так, слова ў слова. Не лічыце мяне вашай дачкой. Мне тады проста смешна было з усяго гэтага. Міжупартая праца была гэта нібы забава маленькая. А яшчэ троху пасля здарылася тое страшнае, што, мусіць, навекі адбілася на маім нутры. Да мяне прыйшоў брат. Ён працаваў у адной патаемнай контррэвалюцыйнай арганізацыі і ў той час быў прыціснуты да сцяны. Яшчэ колькі дзён, і ён павінен быў трапіць у нашыя рукі. Ён прыйшоў да мяне шукаць абароны. Ён спадзяваўся, што я, як сястра, выратую яго. Ах, як прасіў ён мяне, каб я пасобіла яму ўцячы за мяжу. Як ён кляўся, прысягаў, што не будзе больш весці сваю контррэвалюцыйную працу. Бедны, ён так спалохаўся небяспекі, што думаў толькі аб тым, каб выратаваць сабе жыццё. Мо, каб хто чужы так прасіў, я б не ўстравала, дала яму ратунак. Але гэта быў брат, а ў той час нікога я не лічыла такімі ворагамі, як сваю радню. Яго расстралялі. Так, я сама падпісала смяротны прыгавор. А ўсё-такі я многа тады змагалася сама з сабой. Шавялілася троху кроўнае пачуццё. Мае рукі дрыжэлі, як у ліхаманцы, калі я падпісвала гэтую страшную паперку. Хутка пра гэта дома прачулі. Тады вось і пераслаў мне бацька гэтую пісульку. І ведаеш, цяжка мне стала, як я прачытала яе. Быццам нешта навалілася на мяне, прыдушыла страшэнным, жудасным цяжарам. Праўда, я хутка пазбылася гэтага пачуцця, я затапіла яго ў моры напружанай ліхаманкавай працы. Але след застаўся. Я пачала часам задумвацца, чагось сумаваць, і пачула, як ліпучай павучынай пачынае абвязваць мяне страшэнная змора. І разам раджалася пачуццё адзіноты, незадавальнення. Апала навальніца бурлівая. Жыццё пачало ўкладвацца ў сталыя рамкі. Пачалася другая работа, руплівая, нудная. Я лішне пачула сябе, не магла прыстасавацца да гэтае новае працы. І зазяла чорным бяздоннем у душы пустата. Холад ахінуў. Сумна так стала. Гарнова змоўкла, задумалася. Была такая ціхая, смутная, потым схапянулася, раптам прыціснулася, Сударгава да Булановіча, задрыжэла ўся. Алесь, любы мой, я табе ўсё чыста скажу аб сабе. Мне ўночы часам дужа страшна бывае. Нейкі смяртэльны спалох надыходзіць. Крычаць тады хочацца, зваць каго, каб прыйшлі, каб быў хто са мной. Зноў сціхла. Ціша ў пакоі стала тарошкай, злавеснай, і раптам гэтую цішу працяў зазыўны прарэзлівы гудок цягніка. Ён быў поўны дзіўнага, смелага задору.
У ім бурным воклічам зычэла магутная вешчая воля. Гарнова ўсхапілася, загаварыла быццам зачараваная, быццам у сне. Во, ён кліча мяне, ён вабіць мяне сваім настойлівым крыкам. Ён знае, што прыйду да яго, што ў яго буду шукаць ратунку сабе. Алесь, ты не ведаеш, як я люблю чыгунку. Яна будзе магілай маёй. Булановіч маўчаў, апанавала цэлыя буры розных пачуццяў. Жаль ціснуў сэрца, ахінаў яго агнём балючай пяшчоты. І разам давіла мазгі нешта цяжкое, неразумелае, нешта такое, што пэўніла нутро глухім непаразуменнем. А ноч усё цякла, усё пасувалася. У вокнах ужо зашарэла. 6-я частка. Сягоння замардаваўся Булановіч. Цэлы дзень упартай, рупатлівай работы падарваў сілы. Як прыйшоў, урэшце дамоў, паваліўся на ложак зняможаны. Па целе прыемнаю хвалі расцякалася цягучая млявасць, а ў галаве зыбучай пялёнкай захістаўся туман. Сон цяжэрна звесіў павекі. Ужо ледзь не заснуў Булановіч, але раптам нехта ў дзверы паляпаў. «Увайдзіце!» Памалу адчыніліся дзверы, і ўсунуўся сваёй даўгалыгай нязграбнай фігурай Абшарскі. Яго Булановіч ніяк не чакаў і надта здзівіўся. А Абшарскі прывітаўся, сеў ля стала і пачаў маўчаць. Булановіч тоже нічога не гаварыў, сачыў за ім моўчкі. Чуў, што нездарма Абшарскі прыйшоў, што мае нешта сказаць. І дужа карцела пачуць гэта нешта, але нядобра было запытацца. Чакаў, каб сам ён пачаў. Урэшце Абшарскі пачаў сваім ціхім, маркотным голасам. «Таварыш Булановіч, я прыйшоў да вас пагаварыць аб надта важнай справе. Калі ласка. Я ведаю, вас дужа здзівіць тое, аб чым я скажу вам, але ўсё роўна, я павінен гэта зрабіць». І ён зноў памаўчаў, быццам падбіраючы словы. «Во што, таварыш Булановіч, я хачу з вамі пагаварыць аб Гарновай». «Калі ласка, я слухаю». А сам падумаў, прэтэнзіі хіба хоча свае заявіць. Ахапіла цікавасць, з нецярплівасцю чакаў, што скажа далей Абшарскі. «Таварыш Булановіч, я не ведаю, як вам гэта лепей сказаць. Я хачу прасіць вас, каб вы жаніліся на Гарновай». Булановіча нібы варам абдалі. Усяго ён чакаў ад Абшарскага, толькі не гэтага. Глядзеў на яго, няўцямна выпяўшы вочы. Абшарскі неяк замятушыўся, заварочаўся на месцы. «Вас гэта дужа здзівіла? Я знаў, што так будзе. Мне цяжка было гаварыць аб гэтым. Але вы паслухайце, я вам скажу ўсё. Бачыце, я люблю яе, дужа люблю. Мо гэта якая асаблівая любоў, не такая, як зазвычай, не ведаю. І я не магу бачыць, калі яна мучыцца, калі пакутаю гэтак. Выбачайце, а чаму вы думаеце, што калі я з ёй ажанюся, дык яна не будзе мучыцца? Я знаю, я пэвен у гэтым. У яе гэта з адзіноты. Ёй трэба такі чалавек, які быў бы каля яе, які б яе падтрымаў, памог пазбыцца таго адчаю, які часам яе ахапляе. Булановіч яго перапыніў. Выбачайце яшчэ раз, а чаму вы думаеце, што гэткім чалавекам павінен быць я? Чаму вы, напрыклад, самі не будзеце такім? Абшарскі ціха ўздыхнуў. Я не магу. Яна не захоча, бо яна не любіць мяне. А вас яна любіць, я знаю, я бачу. Колькі хвілін маўчалі абодва. Потым ізноў Абшарскі пачаў.
Таварыш Булановіч, вы павінны зрабіць гэта. Я вас дуже прашу. Ратуйце яе, не дайце ёй загінуць. Яна ж такая добрая, такая любая. Голас дрыжэў у Абшарскага, а ў вачах бліснулі слёзы. Булановічу шкода было гэтага недалужнага чалавека. Хацелася ўцешыць яго, заспакоіць. І дзіўнай, незразумелай здавалася гэткая шчырая самаахвяра, гэткая знявага да самога сябе, гэткая адданасць другому. Ён сказаў яму ласкава: «Слухайце, таварыша Абшарскі, вы ўгадалі, што мяне дужа здзівяць вашыя словы. Вядома, што я пэвен у іх шчырасці. Я надта дзякую вам за вашу даверлівасць, але сказаць вам што-небудзь я цяпер не магу. Я буду думаць аб гэтым». Абшарскі яшчэ сядзеў колькі хвілін. Уже выходзячы, сказаў Булановічу: «Я учора у яе рэвальвер знайшоў. Я адабраў яго». Булановіч міжвольна здрыгануўся. «А яна што?» Яна смяялася, кажа: «Гэта я так для забавы дастала, а страляцца не маю намеру». Як пайшоў Абшарскі, Булановіч яшчэ доўга не спаў. Думкі павадкай біліся ў галаве, уваччу мітусіліся пярэстыя вобразы. Твар Гарновай не сходзіў з памяці, усё лунаў, смутны, прыгожы, будзіў у сэрцы шчырае пачуццё. І ўжо гатова была скласціся пастанова, уже гаварыў сам сабе: «Так, я павінен ратаваць яе, я павінен з ёй жыць, быць заўсёды пры ёй, я павінен памагчы ёй пазбыцца яе згубнага настрою, вярнуць яе да жыцця». Маляваліся вобразы новага супольнага жыцця, вобразы пекныя, але поўныя нейкай атрутнай млявасці, таго, што мякчыць чалавека, што падцінае яго волю. І вось гэта палохала. Проці гэтага паўставала нешта ўсярэдзіне, перасцерагала. Нейкі голас шаптаў: «Зацягне, завалачэ ў багну бязволля. Сам тады прападзеш». Так цэлую ноч змагаўся з сабою. Заснуў пад самае ранне з пастановай пайсці заўтра параіцца з Арончыкам. Ён добры хлапец, разумны, не памыліцца, дасць добрую раду. Прачнуўся Булановіч гадзіне 10:00, наспех выпіў чаю і пабег шукаць Арончыка. Знайсці Арончыка не так было лёгка. Гэты ж такі чалавек, што не можа пабыць на адным месцы. Ён проста кіпіць ад навалы бурлівай энергіі. Ён у клопатах, у працы знаходзіць сабе асаблівую асалоду. Булановіч злавіў яго недзе на пасяджэнне. Чакаў з паўгадзіны, пакуль кончыцца. Потом пайшлі разам. Вуліца млела ў паўдзённай спякоце. Сонца быццам прыхілілася да зямлі, прыціснула горад сваім густым душным зяннем. Ускладана ўсё адбітак санлівай нерухомасці. Было цяжка ў гэтым пякельным вары. Зморана спыняліся ногі, цела ўсё нібы распускалася, сцякала бяссільна ўніз. Хацелася сесці, адпачыць. Булановіч з Арончыкам завярнулі ў гарадскі сад. Там абабралі мясціну прытульную, селі на лавачку ў засені. Арончык на гэты раз не спяшаўся. Ці мо нейкім дзівам час вольны меў, ці мо яго гарачыня трохі прабрала. Троху зменшыла невычэрпны запас яго энергіі. Сядзеў спакойна, уважна слухаў, аб чым апавядаў Булановіч. А той расказаў усё па парадку. Прызнаўся Арончыку ў тым, што паміж ім і Гарновай было. Расказаў і пра Абшарскага. Як скончыў расказваць, запытаў Арончыка: «Скажы мне цяпер, шчыра, па-прыяцельску, што я павінен зрабіць? Толькі сур'ёзна скажы, не жартуй, не аднеквайся». Арончык насупіў свае густыя, паўкругам бровы. Надуўся, напружыўся, відаць, моцна,
станоўка думаў. А потым бровы высока ўзняў, пакрывіўся паважна і пачаў. Слухай, што я скажу табе, Булановіч. Зірні ты сам сабе ўнутро. Падрахуй свае сілы і дай адказ самому сабе. Ці здолееш ты яе ратаваць? Ці здолееш выцягнуць яе з гэтай процьмы? Калі так, дык жаніся. А калі не, лепш не пачынай, бо часам сам можаш трапіць у багну. Ты ж ведаеш, што гэта за штука, каханне. Гэта слабасць, так слабасць. Гэта такое зелле, якое многа душах людзей паламала, звярнула іх з пэўнага шляху. Ты добра падумай аб гэтым. І, памаўчаўшы, дадаў. А ёй бы трэба было памагчы. Яна многа чаго нам зрабіла і, можа б, яшчэ сякую-такую карысць прынесла. Трэба было б памагчы. Булановіч шчыра падзякаваў Арончыку. Больш не пытаўся, нават кінуў гаварыць пра гэта. А як разышліся, пачаў упарта абдумваць справу, пачаў правяраць сам сябе. Ці хопіць сілы, ці здолею? Не мог адказаць, бо не было яснасці ў думках, бо ў галаве хваляваўся ружовы душны туман. І больш увагі прыцягвалі апошнія словы Арончыка. Трэба б было памагчы. Яны мацней заселі ў мазгах, бо адпавядалі настрою, пачуццю. І хацелася на іх адных грунтавацца, толькі іх мець на ўвазе. Трэба памагчы. Вядома, трэба. Ён павінен гэта зрабіць. Ён зробіць гэта. Пастанова крэпла, расла, пераходзіла ў магутнае імкненне, а вобраз Гарновай смела ўставаў уваччу, вабіў, цягнуў да сябе, абураў грудзі нецярплівасцю прагнай, жаданнем як найхутчэй зрабіць тое, што стала ўжо канчатковым, пэўным рашэннем. Дзякуй вам за ўвагу. Усяго добрага.